Што яшчэ трэба падрыхтаваць для плавання? Ой, з лета столькі часу прайшло. Я ўжо і не помню. Прывітанне, сябры. Падкажыце, на якія прылады для плавання я забыўся, а? Ой. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют, Прывітанне, Янка. Топа. Салют, салют. О, Топа, а што у нас тут адбываецца? Ты збіраешся ў адпачынак на мора? Куды-небудзь у цёплую краіну? А вы і не здагадалася, Яночка? Ты вырашыў схадзіць у басейн. А што? Карысны для здароўя занятак. Зноў міма, Янка. Тады навошта табе гэта ўсё? Хочаш сфотаграфавацца, быццам ты на моры? Яна, хопіць гадаць, бо ты ўсё роўна не адгадаеш, што я збіраюся рабіць. А вось і здагадаюся, гэта не складана. Ты збіраешся плаваць? Безумоўна, вось толькі дзе? Гэтага я сапраўды не ведаю. А на самой справе ўсё проста. Я іду купацца на рэчку. На якую рэчку? На нашу? Топа, ты з глузду з'ехаў? На вуліцы такая халадэча. Бррр. І што з таго? Я сёння па радыё чуў, што адкрываецца купальны сезон. Што? Гэта, напэўна, не ў нас. Да у нас. Топа, вада ў рэчцы ледзяная. Хочаш захварэць? Янка, а адкуль ты ведаеш, якая вада ў рэчцы? Ты ж не правярала. Можа, яна цёплая? Ды з чаго ёй быць цёплай? Можа, гэта нейкі жарт? Янка, радыё, якое я слухаў, не юмарыстычнае. Так што ніякіх жартаў быць не можа. Так, і не перашкаджай мне рыхтавацца да адкрыцця купальнага сезону. Ой, наш Мішка такі упорты. Калі штосьці вырашыў, яго не пераўпэўніш. Ой, заўтра сапраўды палезе ў рэчку. І пасля гэтага дакладна захварэе. Успомніў! Мне яшчэ спатрэбіцца шапачка для плавання. Топа, табе скафандр спатрэбіцца. Нельга ў такую пару у ваду лезці. Яшчэ як можна. Ты проста недасведчана ў гэтым пытанні. А ты, значыць, дасведчаны. Уяві сабе. Так, я ведаю, хто ў нас дасведчаны ва ўсіх пытаннях. Коска. Хто? Коска. І што? А тое, што мы зараз яе паклічам і спытаемся, што за купальны сезон у нас адкрываецца. Ну, давай паклічам. Коска табе скажа, што я нічога не прыдумаў. Паглядзім. Коска! Косачка! Хадзі да нас! Хадзі да нас! Школа, дошка, крейда, клас, я спяшаюся да вас. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Топа і Яна. Салют, Коска. Прывітанне. Вы клікалі мяне? Так, клікалі. Коска, скажы Яне, што я ўсё правільна пачуў. А што ты пачуў? Топа кажа, па радыё аб'явілі адкрыццё купальнага сезону. Гэтага не можа быць, правда? Да я на свае вушы чуў! Сябры, спыніце спрэчку. Зараз ва ўсім разбяромся. Ды што разбірацца? У каго ў такую пару мог адкрыцца купальны сезон? У маржоў. Значыць, я быў правы. Можна заўтра ісці купацца. Топа, але ты ж Мішка, а не морж. Хочаш ператварыцца ў маржа? О, не хачу. Коска, але адкуль у нас маржы, якія павінны адкрыць купальны сезон? Сапраўды? Гэтыя жывёлы ў нас не водзяцца. Не водзяцца, але маржамі называюць не толькі звяроў. А каго яшчэ? Людзей, якія захапляюцца плаваннем у халоднай вадзе. Менавіта яны зараз і адкрываюць купальны сезон.
Людзі моржы. Цікава. У розных краінах аматары зімовага плавання называюцца па-рознаму. У Фінляндыі гэта выдры і тюлені, а ў Паўночнай Амерыцы гэта белыя мядзведзі. Я разумею, чаму так. Усе жывёлы, якіх ты пералічыла, не баяцца халоднай вады. Так, Яночка. Вось і выдатна. Завтра я стану моржом. Ні ў якім разе, Топа. Чому? Калі ты заўтра проста так без падрыхтоўкі плюхнешся ў возера ці рэчку, дакладна захварэеш. А я што гаварыла? А чаму моржы не хварэюць? Таму што рыхтуюць сябе да маржавання загадзя і паступова. Пачынаюць цёплым летам з аблівання прахалоднай вадой. Загартоўваюцца. Так, Яна, а потым зніжаюць тэмпературу вады, якой абліваюцца. Здорова. Оу, так можна і прызвычаіцца. А яшчэ маржы робяць розныя практыкаванні на свежым паветры, прычым у любое надвор'е. Так складана. А ты думаў, раз і станеш моржом? Усё, што датычыцца здароўя, не робіцца на лік раз. Эх, значит, не открою я завтра купальный сезон. Эх, навошта толькі прылады для плавання шукаў? Топа, а давай завтра у бассейн сходзім, паплаваем у цёплай вадзе. І таксама зробіце першы крок да маржавання, бо плаванне таксама дапамагае загартоўвацца. А что? Давай сходим в бассейн. А наступной зимой я обовязково долучуся до моржов. І будзе у нас у калыханцы Мішка Морж. Ой, а зараз давайте паглядзім мультфільм. Про моржа? Про крокодила. А что? Ён таксама водоплавный. Давайте глядзець. А зараз і маржам, і мішкам з ліскамі, і дзеткам час рыхтавацца да сну. Чыстим зубки, мыем тварыкі і бяжем у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя кодрачкі. Цікавых снов, сябры! Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаня